Стыль чалавека, голас яго душы. І сапраўды, на подыуме тонкае пачуццё густу, індывідуальнасць і свабода творчасці. Нягледзячы на тое, што ўдзельнікі конкурсу толькі пачынаюць вывучаць модную навуку, іх адчувальнасці да стылю можна пазайздросціць. Арганізатары ўпэўненыя, што конкурсы такога маштабу вельмі перспектыўныя для моладзі. Потому что это профессионально ориентирует наших учащихся уже в этом возрасте. И я думаю, что они воплотят свои мечты именно благодаря таким конкурсам, какой проходит у нас «Весенний каприз». Пачынаючы з сярэднявечча ў модзе з'явілася разнастайнасць форм і фасонаў. Як эстафета перадаюцца яны са стагоддзя ў стагоддзе і адлюстроўваюць новую моду. Пазнаць яе можна па асобых элементах і штрыхах. Мадэльеры 31-й школы Брэста ўзялі за аснову сваёй калекцыі «Лілуай» дэталі адзення племені індзейцаў. Мы думали, какую показать форму, что придумать, и мы решили показать одежду, которая характеризовала индейцев. То есть мы хотим в нашей одежде показать, как были одеты индейцы до нашего века. Пэўненай хадой па подыуме, дэманструючы свае мадэльныя навыкі, ідуць мадэлі ў самых разнастайных вобразах. Ад гэтага конкурс стаў яшчэ больш феерычным. Калекцыі былі прадстаўлены ў 4 номінацыях: вобраз, аўтарская мадэль, урокі гісторыі, штучны інтэлект і нясумная кампанія, калекцыя адзення. Нам пришла в голову идея, потому что все дружелюбные, как коты. Вот нам захотелось быть чуть-чуть котами побывать. Вот у нас и желание. Мы сами шили, все придумывали, но нам помогала наша руководительница. У сілу ўзросту гэтыя дзяўчаты і юнакі яшчэ мала ведаюць пра мастацтва крою і шыцця, але манеры іх падачы, яркасці вобразаў і харызме могуць пазайздросціць нават прафесіяналы. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».